Прывітанне. З вами канал Свабода Прэміум. Я Юрый Дракахруст, а таксама удзельнікі нашай сённяшняй гутаркі. Гэта кіраўнік інстытуту палітычная сфера Андрей Казакевич. Андрей, прывітанне. Вітаю. А таксама аналітык Беларускага інстытуту стратэгічных даследаванняў Вадзім Мажэйка. Вадзім, добрый дзень. Добрый дзень. Тэма нашай сённяшняй гутаркі гэта шэраг інтэрв'ю вядомага пісьменніка Артура Клінава пра, так бы мовіць, будучыя шляхі Беларусі. Ён даў інтэрв'ю нямецкай хвалі, Радыё Свабода, некалькім нямецкім выданням. Калі коратка, у чым палягае думка Артура, что Беларуси необходимо примирение протестной и лоялистской часток громадства, и формулу примирения он так само пропановывает. Это признание, так бы мовить, улады на уладу, Кесарова, в обмен на либерализацию, на спынение репрессий, на вызволение политвязней, ну, в певном ступени на вертание в эпоху до 20-го, 16-19 год. Вот эти заявы, прапановы Артура выкликали гарячую дискуссию в Беларуси, в основном критично. Так вот, мне здаецца, что вельмі цікавы сам по себе факт этой дискуссии. Ну, Клінаў, при всей павазе да яго, это не Алексеевич, не Пазняк, не Бабарыка. Ён як бы ніколі не быў таким уже уладаром палітычных думак, прынамсі. А чаму такая бурная реакция? Такое адчуванне, што ён все-таки ў штосьці сваімі тэкстамі патрапіў. У што? Вадзім. Ну, мне здаецца, выклікалася ўся гэта гутарка нават не столькі з-за таго, што Клінаў нешта новае сказаў, а просто таму, што, в прынцыпе, нагоды, з якіх ён гэта сказаў, яны для ўсіх беларусаў актуальныя. І тэма, што рабіць на будучыню, яна для ўсіх надзённая, таму і атрымалася такая вялікая дыскусія, ну, прынамсі, у нейкім коле такіх грамадска актыўных людзей. Але вось калі я чытаў інтэрв'ю Клінава і Deutsche Welle, тое, што вам, спадар Юрый, ён даваў, мне часам здавалася, што я чую старую песню пра хруст французскай булкі. То бок некая вось ідэалізацыя мінуўшчыны на фоне расчаравання ў тым, што ёсць у цяперашнім часе, на фоне таго бяспраўя, таго гвалту, той несправядлівасці, якая ёсць. І ў такія часы сапраўды часам некаторыя людзі пачынаюць вось узгадваць мінуўшчыну, неяк яе ідэалізаваць, неяк вось лічыць, што часы там 2015-2019, што гэта было ледзь проста не некая залатая эпоха Беларусі. І, канешне, калі параўноўваць, асабліва, калі нейкі Фейсбук нагадвае, што было там 2-3 гады таму, так часам можна вось неяк так уздыхнуць, сказаць, вось былі часы, там у 16 яшчэ існуе, там нейкія праходзяць дыскусіі, памятаюць там пра нацыянальную ідэю, дзе і Еўрараду, і дэпутат Варанецкі, і там і Алана Ебрамарыян, цяперашняя палітвязень, і іншыя цікавыя асобы. Цяпер, канешне, такога няма і немагчыма. Але, мне здаецца, ну, заўсёды, памятаючы мінуўшчыну, так, можна ўздыхнуць, але не трэба, па-першае, яе ідэалізаваць. 15-19 гады гэта не быў нейкі ідэальны час Беларусі, у якім хочацца застацца назаўсёды, прынамсі мне. І, па-другое, ну, трэба, калі ставіцца сур'ёзна, то была прыемная мінуўшчына, ці непрыемная, ці складаная, але, ну, наіўна спрабаваць вярнуцца ў мінуўшчыну. Гэта апрыёры нерэалістычна. Апрыёры не будзе таго, што было, будзе іншае. Ну і, зрэшты, увесь 20-й год. Ён жа ўзнік не знянацку, нейкі з'явіўся з ніадкуль. Ён таксама гэта як вынік таго, што да такога выспела беларускае грамадства, якое таксама скарысталася перыядам адноснай лібералізацыі 15-19 года. Так, гэта было. І той факт, што не было рэпрэсій такіх моцных пасля выбараў 15 года, ну, тут цалкам забыць гэтага знешняга крымскага фактара, так, гэта таксама сыграла сваю ролю. Але гэта прайшло, і 20-й год, я б сказаў, гэта, ну, неадымная частка таго, па чым Артур Клінаў сумуе, у што хоча вярнуцца.
Таму это як хацець вярнуцца ў дзяцінства, а не быць у падлеткавым узросце. Ну, гэта частка працэса. Таму мне здаецца, вось гэта не надта дарэчнае, і я разумею ягоныя чаканні, але не могуць яны ўвасобіцца ў рэчаіснасці у такім выглядзе, як прынамсі Спадарка хоча. Андрей, вось мне здаецца, цікава паглядзець на эту дыскусію, на прапановы Клінава, на пярэчанні гарачыя яму у рэчышчы вось тых 4 сцэнароў, якія нядаўна на 2022 год распрацавалі ці спрагназавалі група міжнародных экспертаў, якую вы ўваходзілі з Беларусі, Польши, Нямецчыны. Я нагадаю, это варианты: стабильное болото, окопная война, Белазахстан, кшталту Беларусь як Казахстан, і змена ўлады праз памылку. Вось калі паглядзець праз прызму этих 4 варыянтаў на прапановы Клінава, такое адчуванне, што все гэтыя варыянты не з'яўляюцца альтэрнатывай таму, што ён напісаў. Не? Тут дьявол в деталях, потому что, конечно, у каждого сценарии там важны расстановка сил, да, и какие правила гульни прямая влада и люди. Так само, коли все-таки брать интервью Клинова, я бы не сказал, что там программа этого диалогу, и она расписана детально, высоко детально, как вот, ей можно было, з ней можно было аналитично либо погодиться, либо не погодиться. Как раз таки, я думаю, что реакция в основном такая вот широкая была связана больше с эмоциями, чем с неким таким аналитичным подходом. И тому я не могу тут докладно отказать на это питание. Хотя чисто эмоційно, напевно, особливо, коли мы уже кажем про то, яким чином это зачапило громадство, то прапанова Клінава гэта еще першы вариант, это такое, значит, стабильное болото, и что мы мусим неяк примириться с гэтым усім, хотя, зноў ж, гэта не зусім его позиция. Он все-таки кажа про то, что необходный диалог, что необходно примирение, то есть пошук некага, компромиссу, так, дзеля незалежности, дзеля захавання суверенитета. И это, думаю, что нормальное патрабаванне. Яно не ўключана было ў сцэнарый гэтыя 4, як я могу это интерпретовать, потому что это нереалистично, потому что на самой справе сама ўлада яна не хочет никакого диалога. Яна весь гэты год показала, что то, что зараз робіцца тому, что яны лічаць, што вось гэты перыяд, які Клінаў лічыць таким залатым, добрым, гэта была памылка, да. Вось то, што яны дазволілі эту лібералізацыю, пастварала там нейкія структуры, якія падрывалі гэты рэжым. Потым усяленне заходняга ўплыву, гэта стварала нейкія новыя прадумовы для пратэстаў. І многа іншае. Все-таки, калі мы сыходзім вось з таго, што пішуць і кажуць гэтыя людзі, то в основном яны гэты перыяд разумеюць не так, як просто занадта вялікую лібералізацыю, як тое, што не трэба было рабіць, і што трэба было падаўляць у самым на сваёй аснове. А зараз вот Клінаў ходзіць там, не толькі ён, да, шмат хто іншы кажа, што добра, давайте мы будем дыялог нейкі весці і дамаўляцца, как вернуцца ў той стан. Андрей, я вас перепыню. Добрая ідэя для самих уладаў. Если яны разглядаюць гэта як некую добрую ідэю. Наколькі я зразумеў, адзін з чыннікаў, прычым важных чыннікаў таго, што прапануе Артур, не толькі, так сказаць, там вяртанне там 16 ці 17 год, а ён лічыць, што такі варыянт, такі, так бы мовіць, чэнж, такі кампраміс, это адзіны шлях да таго, каб спыніць рэпрэсіі. Все ж таки гэта, на мой погляд, цэнтральнае месца ў яго, то да, окей, мы пагаджаемся на то, што Лукашенко кесарю кесарева, але, в обмен на вызваліць людзей. Вот, і зноў жа, вяртаючыся да вашых 4 пунктаў, да, там які-небудзь з іх прадугледжвае вырашэнне этой задачи. И як? В смысле захавання незалежности? Нет.
вызвалення людзей, вызваленне людзей. спынення рэпрэсіяў. Спынення рэпрэсіі. Ну, у гэтых сцэнарах, калі з гэтай мадэлі сыходзіць, пакладзена за аснову, што ўлады могуць спыніць рэпрэсіі толькі ў адным выпадку. Калі не перастануць лічыць вось гэтых людзей сваімі, то есть нейкай праблемай для сябе палітычнай, да? Гэта па-першае. Па-другое, то есть калі яны будуць вымушаны гэта зрабіць, ну, у выніку знешняга ціску там ці нейкіх іншых абставін. І калі ўжо сыходзіць з таго, што гэта пытанне вырашаецца выключна ўнутры, і вот, скажем, працягнуць думку Артура Клінава, хаця я не ўпэўнены, што ён казаў менавіта гэта, то гэта, напэўна, выглядала б такім чынам, да, што па нейкім такім магічным выніку нейкай паэтнічнай падзеі людзі забываюць, да, пра ўсё, то есть пра гвалт, і прычым шчыра забываюць, не тое, што яны проста спыняюць пра гэта размаўляць, да. Все тыя палітвязні, якія знаходзяцца ў вязніцы, пішуць пакаянныя лісты, пагачаюцца з'ехаць з краіны і больш ніколі не займацца палітычнай дзейнасцю. Вось палітычныя арганізацыі кажуць, не, все, то есть вот тая мадэль, якая была створана вами, Александр Лукашенко, гэта самая добрая, мы згодныя на любыя рэформы, якія вы будете рабіць. І, конечно, мы згодныя ўвогуле адмовіцца ад нейкіх прэтэнзіяў на ўладу на бліжэйшыя там 20-50 год. Да, і вось калі гэта все адбываецца, ну так, ну чаму не? То есть тады, конечно, напэўна, можна выпусціць усіх палітвязняў. І можна там, скажем, спыніць іншыя рэпрэсіі, дазваляць вот развіццё грамадзянскай супольнасці ў нейкай меры і гэтак далей. Але мне падаецца, што нават у гэтым выпадку, да, ситуация, такой сценарий, да, ён будзе натыкацца на тое, што ўнутры ўлады занадта шмат баязні паўтарэння 2020 года. Это значит, что там есть шмат людей, якія будуць лаббировать секретаризацию. Яны не будуць верыць у тое, што апозіцыя перастала хацець дарвацца до ўлады. Ці там Захад стаў добры, да, і не збіраецца там падрываць конституционный лад, да, и так далее. Просто разумеете, все гэтыя такие сценарии, яны патрабуюць наяўнасці, прынамсі, даверу паміж бакамі, паміж удзельнікамі працэса. Ну, гэта тое, чаго, в принципе, в Беларусі няма. Магчыма, з гэтым трэба працаваць і выбудоўваць гэты давер. Але гэта не будзе хуткім працэсам. Вадим, у меня пытанне вот да вельмі папулярнай тэзы летась, якая шмат з чыіх вуст гучала, беларускі народ стаў суб'ект. У дыскусіях тады шмат хто казаў, чаму вось вы не ўлічваеце суб'ектнасць народа. Ну, тады суб'ектнасць это была навідавоку, што тысячи людей, десятки, сотни тысяч людей на улицах. Ну, ясно, что это вот фактор, это некий актор. Беларускі народ зараз вот, в снежні 2021 года застаўся суб'ект? Беларускі народ, безумоўна, быў і застаецца суб'ектам, і менавіта таму нават вось такія акторы, як, напрыклад, Крэмль, якіх, мякка кажучы, не цяжка падазраваць у надта вялікай любові да суб'ектнасці беларускага народа, яны ж замаўляюць нейкія даследаванні накшталт таго ж ВЦИОМа. Чаму? Таму што хочуць ведаць думкі гэта беларускага народа. Таму што так разумеюць, што беларускі народ непазбежна уплывае і будзе ўплываць на тое, што адбываецца ў Беларусі. І так, часам суб'ект гэта не заўсёды той, хто вось на відавоку на першым плане штодня, але трэба разумець, што ён там заўсёды можа быць. І так, канешне, мы не бачым таго, вось як было там у жніўні 2020 года на вуліцах падчас цяперашніх рэпрэсій, ну то і не дзіва. Але само па сабе гэта не адымае беларускую суб'ектнасць. Хутчэй, вось акурат беларускай суб'ектнасці не стае ў развагах спадара Клімава, бо там вядзецца гаворка вось пра тое, што значыць ёсць нейкія вось нейкія лідары, якія пэўна лічаць вось сабе, які мусіць тут ініцыяваць дыялог, пра гэта казаць. Ёсць рэжым Лукашэнкі. І, дарэчы, ёсць вось шмат Крэмля, шмат канспіралогіі, што вось Крэмль там пагражае беларускай незалежнасці цяпер. Крэмль па развагах казаў, што ва ўсім мы бачыліся рукі Крэмля адносна дзеянняў новай апазіцыі. Але, конечно, тут няма ніякіх фактаў, ёсць толькі канспіралогія, ёсць паўторы беларускай прапаганды.
І з-за гэтага, калі вось адымаецца гэта суб'ектнасць беларускага народа, адсюль неразуменне, што адсюль некае жаданне вярнуцца там у логіку працэсаў 15-19 года і чамусьці спадзявацца, вось гэта ж цэнтральная думка тых інтэрв'ю, што такія працэсы, калі яны будуць працягвацца бясконца, што яны калісьці прывядуць к палітычнай лібералізацыі, да цалкам мірнай змене рэжыма. Гэта то, што зараз кажа Клімаў, тое, што фактычна ў сваім веснавым лісце 2020 года казаў Евген Прыгерман. Але такія думкі яны ж адмаўляюць той просты факт, што мы бачылі, чым скончваецца такі перыяд, які вось быў 15-19 год. Ён скончыцца 20 годам. Бывае вось такое. Калі мы зараз зробім усё, што было, фактычна, это немагчыма, але вось калі уявіць сабе эксперымент, што пасля 20 года будзе ўсё тое, што было пасля 10-го, зараз будуць жорсткія рэпрэсіі, потом будзе нейкі чорны лебедь, новае там пацяпленне з захадам і гэтак далей, то што, мы каб зноў у 30-м годзе прыйсці да таго, што было ў 20-м? Гэта ж не мае сэнса. Тому гэтае вяртанне ў мінуўшчыну, яно неяк прадугледжвае, што быццам можна паўтарыць такі перыяд, але каб беларускі народ не актывізаваўся, каб беларускі народ не займеў гэту праву да таго, каб яго паважалі, не захацеў мець уплыў на сацыяльна-палітычныя працэсы ў Беларусі. А гэта ж немагчыма. Народ такі ёсць, і гэта проста тая палітычная рэчаіснасць, з якой варта лічыцца. Вадим, вось вы фактычна прывялі, на мой погляд, адзін аргумент наконт суб'ектнасці беларускага народу, то што в Маскве цікавяцца ягонай думкай. Сказаць, што это ўжо такі канчатковы. Але ў мяне, можа, пытанне больш такое шырокае, што магчыма такая рэакцыя на гэтыя прапановы Клінава была таму, што людзі, якія яго крытыкавалі, адчувалі, што у чым альтэрнатыва таму, што ён прапановвае. Тое, што ён прапановвае, добра. Допустим, што это кепска. Але б калі існавала альтэрнатыва, якую людзі верылі, магчыма, мало ли, напісаў какой-то пісьменнік, что-то выказаў, так. А на это так не адрэагавалі, магчыма, таму, што людзі разумеюць, што альтэрнатыва Клінаву, а прыляціць чорны лебедь. Можа прылеціць, а можа не прылеціць. Сапраўды, Клінаў сам кажа, што в ягоных інтэрв'ю, што асноўныя эмоцыі, якімі ён тут кіруецца, гэта стома і гэта страх. І сапраўды гэтыя пачуцці зараз уласцівыя шмат каму з беларусаў. Сапраўды так все і стаміліся, і шмат каму страшна, калі не за сабе, то за сваіх блізкіх, ці за блізкіх сяброў, якія за кратамі. Так, гэта ўсё ёсць. Але пытанне ў тым, што рабіць з гэтай стомай і страхам, бо часам проста здацца і адкруціць все назад, гэта немагчыма. Нават калі сходзіць з таго, што быццам бы гэта было б добра, так все роўна не адбудзецца. Бо фактычна, што Артур кажа пра згадвае амністыі, нейкія шырокі дыялог, пазваленне палітвязняў. Відавочна, што зараз незразумела, чаму і як гэта можа адбыцца. Андрэй цалкам слушна казаў, што гэта нейкія сцэнары, якія патрабуюць нейкіх магічных рэсурсаў. Таму гэта сцэнар не надта больш рэалістычны, чым сцэнар ціска на рэжым. І так, бачым, што гэты ціск не ёсць ідэальным. Так, ёсць праблема з ціскам унутраным, з вуліцай. Так, ёсць праблемы з прабустоўкай еўрапейскіх санкцый, якія таксама ўжо, мякка кажучы, шмат такіх беларусаў дакладна не задавальняюць у цяперашнім выглядзе з таго, што не працуюць як след. Так, гэта увогуле няма ідэальнага шляха змены аўтарытарных рэжымаў. Вось такога лёгкага, простага, з гарантаваным добрым вынікам. Яго сапраўды няма. І так могуць быць і ахвяры, на жаль, і так, можа быць, вынік будзе доўгі і зусім не гарантаваны. І так, канешне, ёсць нейкія рызыкі для суверэнітэта. А быццам няма рызык для суверэнітэта, калі бясконцава ва ўладзе застаецца Лукашенко. Таму рызыкі есть заўсёды, але проста часам так, калі стаміўся, калі страшна, то хочацца заплюшчыць вочы і вярнуцца ў мінуўшчыну, дзе быццам усё было добра. Але, на жаль, час так патрабуе мужнасці і ісці наперад, і так часам рызыкаваць, часам не адразу атрымліваць добры вынік, і няма гарантаваных шляхоў. Але трэба наперад ісці, а як бы не хацелася вярнуцца ў мінуўшчыну, то гэта немагчыма.
Андрей, вы вот сказали, что як бы улада не хоча нічога падобнага, не хоча вот такого вяртання, як бы у 16-19 год для яе это таксама не залаты час, а наадварот вот, але ці только справа ва ўладзе. Вот, напрыклад, дадзенае Chatham House апытанняў, і яны там пишуць такі тэрмін камеры обскуры. Вот ёсць ядро пратэсту 38%, ёсць бастыён Лукашэнкі 28%, і яны адзін аднаго просто не хочуць слухаць. Они ненавідзяць адзін аднаго. І это не толькі там Губазік ці АМАП, сотні даносаў, якія вот мы бачылі базу дадзеных, іх пісалі не толькі супрацоўнікі Губазіка. Вот днями на покупки гэтых мерчаў з выказваннями Лукашэнкі натоўп. Ну, кого-то согнали, а кого-то и не согнали. Не все там изноў жа з Губазіка. То есть вот вы згодны з этим тезисом, что як бы вот ёсць взаемная ў Беларусі нянавісць людзей, і таму як бы насамрэч прапанова Клінава яна не патрэбна ніводнаму боку. Ніводны бок не згодны на такі кампраміс. На які загодны кампраміс. Ці это не так? Ну, я б на руку поднимал, хотел бы еще сделать комментарий по тем питанням попереднім про суб'єктність білоруського народу. Тільки не дойти зараз, ці після відказу на... Давайте зараз, раз коли про то пам'ятаєте. З суб'єктністю на самой справе все, як би зрозуміло. Да, это субъектность есть. Не то, что она проявляется себе вот каждый день там на улицах, да, але ей не заважать немагчыма. И тут аргумент не только Кремль, тут аргумент 20-й год. Давайте узгадаем, какая была ситуация, скажем так, какие были адносіны паміж уладай и оппозицией в 19-м году, например, да, ці 18-м. В принципе, после 15-го года просто идеальная ситуация для Лукашенко склалась. Да? Оппозиция, яка фактично признавала ягоне першинство, яка признавала правила гульні, які были створені вот в такой авторитарной модели. Все хотели супрацоўнічаць з дзяржавою, заседать в разных комитетах, комиссиях, нават на ўзроўні просто присутности, да? Вот в комитетах, там, скажем, парламента, там, ці урада. И все было, в принципе, ну, как бы вот нормально, да, и это нават подавалось Заходу, да, как мы же там еще пару депутатов включили в парламент, так в все были вельми задоволені. И вот отбывается 20-й год, и в выніку люди, якіх и не было в политике, да, становятся шалено популярными. И это, знову ж, вот выбор как бы, народа. Ну, я разумею, что это такая как бы попсовая фраза, да, но але, принамсі, это значит, что эти люди попали у адчуванне большасці. Не оппозиция, яка там працавала 20 год, з гэтым там ці 30, да, не Лукашенко, а вот некие новые силы. И калі зараз ігнараваць вот гэты настроі грамадскі, да, то будет адбывацца не таким чином, что в выніку просто гэты настрой будет оседлать, там, скажем, не сучасныя люди, які лічацца лідарамі працэсу, будуць з'яўляцца новыя людзі. Магчыма, ўжо нават ёсць, да, які будуць просто гуляць на гэтых чаканнях, да. Таму што сапраўды лічыць, што просто так людзі забудуць 20-й год, да, тых, каго вы збівалі, тых, хто, скажем, там памятаюць все гэтыя падзеі, ну, немагчыма. І тых, хто спужаліся з таго боку. А яны таксама яго просто так не забудуць. І яны таксама будуць супраць усяго гэтага гуляць. Вось. Таму тут в любом выпадку, да, без разумения наявности субъектности менавіта у людях, да, ніякім чынам вырашыць гэта квест не ўдасца. І думаць, што гэта просто можна зрабіць праз дамоўленасць, да, такую, скажем, кулуарную паміж там некімі палітычнымі лідарамі, мне падаецца просто наіўна, да, ну так не працуе. Вот просто не працуе, хотя, можа, шмат кому хацелася. Вось. Что тычыцца расколу, то на счастье беларускае, у адрозненне, там, скажем, ад Украины, напэўна, там яшчэ горш, там, какой-нибудь Сирии, там, ці Ливии, наш раскол значно меньше.
Тому што мы маем іншыя даследаванні, акрамя Чэтам-хаўса, якія і, в прынцыпе, і ў даследаваннях Чэтам-хаўса у папярэдніх хвалях таксама гэта можна знайсці. Там, дзе менавіта правяраецца ўзровень палярызацыі. І задаюцца, напрыклад, такія пытанні. Ці лічыце вы, напрыклад, што ў будучыні, калі там адбудзецца як бы рэформа, прадстаўнікі Лукашенко, ці прыхільнікі Лукашенко, ці, скажем, прыхільнікі дэмакратычных перамен мусяць увайсці у новы парламент, ці, скажем, быць часткай нового ўраду. Ну і замеры паказваюць, што да 60, 70, можа быць, нават 80, глядзячы, як пытанне гэта фармулюецца, яны, в прынцыпе, згодны з гэтым. Ну, і трэба сказаць, што, калі казаць пра апошнія даследаванні на гэты конт, яно праводзілася ўвосень гэтага года нямецкімі даследчыкамі, там фіксуецца, праўда, што прыхільнікі Лукашэнкі менш талерантныя да гэтага. То есть там сярод іх больш тых, хто не згодны на тое, каб была нейкая пазіцыя у новым палітычным уладкаванні. З боку, скажем, прыхільнікаў пратэста значна больш тых, хто пагаджаецца на тое, каб і лукашэнкаўцы там былі і ўсё астатняе. Але нават калі гэта ўсё ўлічыць, все адно ёсць кансенсус, што такі дыалог магчымы, няма такой як бы ненавісці, якая просто была непрымальнай, каб людзі просто адмаўлялі саму магчымасць супрацы, сужыцця палітычнага. І мне падаецца, што якраз такі сітуацыя развівалася ў гэтым накірунку, каб у нас, фактычна зараз аўтарытарная ўлада вырашыла, што ёй, в прынцыпе, не важныя грамадскія настроі і тое, што думаюць людзі. І што яны могуць себе дазволіць, як бы, скажем так, зараз пачаць канструяваць абсалютна новую палітычную нейкую сістэму па сваім правілам. Але, в прынцыпе, основа для дыялогу, основа для прымірэння менавіта на ўзроўні самого грамадства, я думаю, дастаткова шырокая. І гэта цалкам магчыма. Я тут якраз такі неперадольных праблем не бачу. Калі зноў жа мы будзем апірацца на меркаванне большасці, а не меншасці з таго ці іншага боку. Вадим, і у мяне да вас пытанне наконт гістарычных прэцэдэнтаў. Клінаў гаворыць пра нейкі дыялог, пра нейкі, як хіба кшталту перамовы, хтосьці з кімсьці садзіцца за стол. Але мы памятаем, як развіваліся падзеі ў Беларусі пасля 2010-х, дакладней 2011 году. Фактычна адбылося, пра гэта і вы, і Андрей прыгадалі такое як бы паразуменне па змаўчанні. Ніхто не садзіўся за адзін круглы стол, але мы памятаем уже тыя гады, якія, так бы мовіць, падаюцца Клінаву залатым векам. Сапраўды, незалежныя журналісты хадзілі на прыёмы в МЗС, Макей красаваўся ў вышыванцы, вы назіралі беларускую мягкую беларусізацыю. Все это было так. Як бы этот цикл с 11 по, умовно кажучи, 16-19 год, вы лічыце, што это немагчыма, і справа ў тым, што ў 11 годзе, калі толькі была раздушана плошча, калі дзесяткі людзей у турме, тады казалася таксама не даруем ніколі. Але паразуменне па змаўчанні ж адбылося ці не? Што тычыцца беларусізацыі, дык, дарэчы, это добры прыклад таго, як 15-19 гады адыгралі сваю ролю. У выніку мы пабачылі, якога колера былі пратэсты. Бачылі, зараз я чытаў такія закрытыя пытанкі адносна актывістаў лакальных суседскіх двіжаў, у якіх зараз так не бачылі на вуліцах, але ў гэтых людзей застаўся таксама вялікі запыт на цікаўнасць да беларускай культуры і гісторыі. Гэта ўсё адыграла сваю ролю проста. І як бы адыгралася, было, ідзем надалей. Што тычыцца прэцэдэнтаў, дык, мне здаецца, не трэба тут далёка хадзіць, такого згадаць польскі круглы стол. Што праўда, перад круглым столом былі дзесяцігоддзі змагання, і такія круглыя столы бываюць у той момант, калі усе часткі грамадства, і большасць, і пратэстанты, і нейкія стороннікі ўлады, і старая ўлада, калі ўсе разумеюць, што з такім круглым столом лепей, чым без яго. І, дарэчы, я тут з Андрэем згодны, што не варта часам занадта зацыкліцца на гэтых сацыяльных групах з крайнімі пазіцыямі, бо яны, канечне, заўсёды ёсць і будуць.
Так можна згадати, що і ось тепер у Польщі там уже 30 років пройшло з круглого стола, а все роўна ў польскай палітыцы актуальная тэма, што вось не трэба было ісці на кампраміс з камуністамі, а вось зараз тыя, хто з імі пашлі на кампраміс, за іх то ўсё насасацавалася, трэба гэта выправіць, там тых камуністаў старых пазнаходзіць. Ну і адпаведна, пэўна, ёсць нейкія там старыя камуністы, вось мы бачылі там у фільме Дудзя, якія прыходзяць там у Польшу на акцыі і лічаць, што значыць там Лукашенко вельмі добрая польскую радрэнду. Нормально, што ёсць нейкія вось крайнія пазіцыі ў грамадстве. А не крайние, не самые радикальные позиции вырашаюць будучыню. Таму, мне здаецца, так, дыялог магчымы, але магчыма будзе, калі усе бакі пабачаць непазбежнасць. Здавалася, што восенню 2020 года гэта непазбежнасць блізкая. Так, улада абрала шлях кансервацыі максімальных працэсаў, эскалацыі гвалта, каб зацягнуць гэта бясконца. Так, шкада, што мы атрымаем яшчэ колькі згубленых год для Беларусі, якія мы маглі б ужо займацца развіццём новай Беларусі, а замест гэтага новай займаемся тым, чым займаемся. Вельмі непрадуктыўнай працай з абодвух бакоў. Нават не кажу толькі пра пратэстантаў. Лукашенко, вось, дарэчы, нядаўна таксама на нарадзе з чыноўнікамі казаў, што, маўляў, хопіць ганяцца за гэтымі апазіцыянерамі, трэба нам жа ёсць справа паважней, трэба будаваць некую будучыню. Лукашенко таксама заўважае, што ягоная сістэма губляе час і займаецца не тым, чым хацелася. Таму так, на жаль, мы атрымалі гэтыя пэўныя згубленыя гады, але ну вось такі быў выбар Лукашенкі, так все адбылося. Мы пайшлі па нейкім іншым шляху, напрыклад, там узброенага супрацьстаяння, зусім, мякка кажучы, няма гарантыі, што мы б не атрымалі яшчэ горай страчаныя гады. Ці калі б мы, умоўна кажучы, завіслі і там 15-19 год расцягнулі яшчэ на 5 год, я не ўпэўнены таксама, што стратэгічна гэта было б эфектыўней. Але што зроблена, то зроблена, і рэчаіснасць вось такая. Вадим, и вот переворачиваючи вашу формулу про круглый стол у Польши 89 году, что тады ободва баки полічили круглый стол как бы больш выгодным, чем супрацьстаяние, а зараз ободва баки лічаць круглый стол меньш выгодным, чем супрацьстаяние. Ну, мне здаецца, нема такого. Наадварот, мы глядзелі, напрыклад, там, осень 20 года, у чым увогуле патрабаванні там Конституцыйнага савета, Светланы Ціхановскай. Яны ж не ў тым, каб, не ведаю, заўтра расстраляць всіх лукашэнкаўцаў. Не, заўсёды акурат была ідэя дыялога, круглага стола, рамонтнай пляцоўкі. Просто пытанне ў тым, што гэты дыялог мусіць весціся пра будучыню, а не пра вяртанне ў мінушчыну. І, дарэчы, вось калі Стодар Клінаў так бносіць на сцяг палітвязняў, маўляў, трэба дамагацца іх вызвалення, зрэшты, не на любых умовах варта такого вызвалення дамагацца. І, напрыклад, тая ж Марыя Калеснікава не скажа «дзякуй», калі яе вызваліць і вернуць у мінушчыну. Не для гэтага людзі змагаліся. І ўвогуле шмат такіх людзей, калі яны на такіх умовах выйдуць, на умовах нейкай капітуляцыі, так я мяркую, мы шмат ад якіх з гэтых палітвязняў у ліку у інтэрв'ю пачуем словы пра тое, што, маўляў, мы не за гэта змагаліся, а дзеля чаго тады мы пакутвалі. Мы пакутвалі таму, што верылі, што гэта нешта прынясе. А нехта, маўляў, тут на свабодзе ўзяў і прапануе нам вярнуцца ў мінушчыну. І дзеля чаго тады былі ахвяры. Таму, канешне, гэта пытанне цяжкае і пра палітвязняў клапаціцца варта, але не заўсёды капітуляцыя ёсць лепшым шляхам, мякка кажучы. И капитуляции, не любой способ вызволения палітвязняў оправдан. Андрей? Да, на конт круглого стола. Я вот не покажусь, что тут позиции симметричные. Да, на круглый стол Александр Лукашенко, да, и ягоныя прихильники не пойдуць, не готовые. І ў гэтым ёсць свая вельмі такая зразумелая палітычная логіка. Да? Яны разумеюць, што калі будзе такі круглы стол, ён будзе прадугледжваць нейкую там дэмакратызацыю, магчыма, больш свабодныя выбары і так далей. Яны рэальна могуць загубіць большасць. Яны, маючы гэту большасць, кантралюючы фактычна палітыку краіны на працягу там апошніх 25 год, у выніку стануць меншасцю. Ну, яшчэ невядома, што з гэтай меншасцю будуць рабіць, да, тыя, хто пераможа. Для іх гэта рэальная рызыка. Да? І калі, напрыклад, там камуністы ў Польшы пайшлі на гэта, то, па-першае, яны былі значна больш складанай сітуацыі, Масква таксама ўжо перастала іх падтрымліваць на той час. А па-другое, яны все-таки былі ўпэўнены, што, тут занадто недосведченные люди, и мы, может, потом как-то там свою владу консолидуем.
Ну, часткова і гэта атрымалася, дарэчы, да, там вяртанне адбылося. Калі мы кажам пра дэмакратычныя сілы, то яны якраз такі гатовыя да гэтага дыялогу і круглага стола, прынамсі было шмат заяваў на гэты конт, ну, большей ці меншай ступені, да, і прычым гатовы больш як бы нефармальна, чым фармальна, тому што нефармальна там. Але не по формуле Клімова. Да, але я кажу, не таму яны да гэтага гатовыя, што яны такія добрыя. Яны проста разумеюць, што гэта такі дыялог ім дае значна большыя палітычныя магчымасці. То есть мінімум яны атрымаюць прадстаўніцтва ва ўладзе, да, там, скажем, у мясцовых саветах, парламенце, там, ну, калі будуць новыя выбары. Это мінімум, да, а большасць магчыма ўсё ўкраіне. То есть зараз, маючы нічога, абсалютны ноль, да, па выніку гэтай перамовы яны прынамсі нешта атрымаюць, да, магчыма атрымаюць і рэальную палітычную ўладу. Таму вот у гэтых адносінах праблема таго, чаму дыялог не пачынаецца, чаму яны хутчэй за ўсё не пачнецца, у тым, што, ну да, ты людзі, якія зараз у ўладзе знаходзяцца ў Беларусі, разумеюць, што выніку гэтага дыялогу яны могуць гэту ўладу згубіць. І проста так яе аддаваць яны не хочуць, да, таму што яны ўжо прызвычайліся, што на іх. І тыя ўсе падзеі, якія былі апошні год, гэта фактычна якась спроба, ну, у іхнім разуменні пабудаваць нейкі новую модель, якой яны снова стануць большасцю, да, неяк вот аслабіць свайго праціўніка настолькі, каб ён перастаў быць заўважаны. То есть яны ў гэта гуляюць. І ім як бы вот, ну, гэта не логіка того, каб, скажем, прызнаць вот сваіх апанентаў суб'ектам. Вот оппоненты субъектами улады признаюць, ну так ці інакш вымушаны, да. Тут не, тут якраз таки ідэя у тым, каб маргіналізаваць яго настолькі, каб зноў вот мець кантрольны пакет, так бы мовіць, у беларускай палітыкі, якога зараз яны не маюць. Добра, дзякуй вялікі Андрэй, дзякуй вялікі Вадзім. А затым, як падзеі ў Беларусі будуць развівацца далей, наши гледачи могут сочить на YouTube-канале «Свобода Премиум» и в Телеграме «Свобода».